Прывітанне. Вітаночки. Якая суперздольнасць ёсць у кожнага беларуса? Адаптавацца пад якія-кольвек умовы жыцця. А з якім беларусам ці беларускай ты б хацела праспяваць дуэтам? З усімі, хто хоча праспяваць дуэтам са мной, таму звяртайся. Лепшая беларуская песня. Прощальны вальс Людмілы Папласкай, Александра Ціхановіча. Але таксама кажуць, што у адной беларускай спявачкі Чорнабровы недавно выйшаў альбом, таму, калі ласка, запрашаю да праслухоўвання. Самае вялікае дасягненне беларусаў. Гэта беларусы і беларускія. Як дапамагаць беларусам? Грошы. А калі б беларусы былі відам мастацтва, то якім? Тэатр разам з пластычным, разам з музыкай, разам з скульптурай і ўсё ў адной мешанцы дзесь у гаражы. Лепшая беларуская прымаўка. У беларускай мове лепш не прымаўкі, а лаянкі, напрыклад, каб цябе ў сук сагнула. Што скажаш тым, хто страціў надзею? Людзі, ну пашукайце, дзесьці можа пад канапай ляжыць. Лепшае ў беларусах гэта Тое, што мы існуем, размаўляем сваёй мовай і спрабуем пашыраць нашу культуру.